Я Ганна Кислицына. Сегодня мы поговорим про литературу с Іллём Сінам. Ілля Сін – паэт, празаік, перформер, удзельнік мастацкага руху «Бум-бам-літ», лідар групы экзістэнцыйнай клоунады «Тэатр псіхічнай нераўнаважанасці», арганізатар і удзельнік некалькіх соцен імпрэзаў на Беларусі і іншых краінах, стыпендыят літаратурнай праграмы «Хомінес Урбані» Кракаў і Міжнароднага дома пісьменніка і перакладчыка «Венспілс», аўтар кніг «Ілля Сін памёр», «Нуль», «Сапсаваныя лялькі», «Белетрыстыка» і «Лібеда». У 2019 годзе Ілля Сін названы пераможцам прэміі Гідройца за кнігу «Лібеда». Год таму зайшла, побачила фотарэпартаж з прэміі Гідройца, раптам я заўважыла, што Ілля нармальна такі атрымоўваецца на фотаздымках, і больш за тое, ён цудоўна матэрыялізуецца, нават атрымлівае матэрыяльныя грашовыя прэміі. Ну, я думаю, что у каждой премии есть великая доля арифметики и выпадковости. Вось. Ну, конечно, шчыра ўзясна, что просто люди прочитали эту книжку, оценили яе, вось гэтага дарагого варта цяпер, тому што мала хто штосьці чытае. Я давно ўжо пераконваюся ў тым, што вось гэтая камунікатыўная праблема, якая відавочна сёння сама такая хваравітая для літаратуры, вось пра наладжванне стасункаў паміж аўтарам і рэцыпіентам, яна, уласна кажучы, не надта матываваная вот самім матэрыялам. Праблема не ў тым, што вось матэрыял дрэнны, альбо нейкі занадта складаны, альбо нейкі ввогуле не такі. Праблема не ў тым, што рэцыпіент ён нейкі тупы, альбо таксама нейкі не такі. Вось праблема явна не ў гэтым. Вельмі шмат маю нейкіх жывых выступаў і фактычна заўсёды, якая б не была аўдыторыя, нейкая вот кантакт ёсць нейкая камунікацыя. Тая ці іншая, безумоўна, тут як бы цяжка казаць пра нейкія адэкватныя альбо неадэкватныя, тому што кожны чалавек успрымае па-свойму, і гэта добра, і гэта так і мае быць. Вось, адпаведна, праблема не ў кантэнце, не ў матэрыяле, праблема ў чымсьці іншым. Вось, а ў чым? Гэта, канешне, пытанне не аднаго ток-шоу. Мне здаецца, што ты сам неяк расказваў пра тое, што літаратура для цябе гэта не што, а як. І вось, калі я прачытала гэта, я помню, я задумалася і зразумела, што нарэшце я для сябе ўсвядоміла, чаму я апошнім часам літаратуру не чытаю новую, не шукаю, прынамсі, новую літаратуру, а перачытваю старое. Таму што ў старой літаратуры я дакладна ўжо ведаю, што-то напісана добра, якасна, што там ёсць сюжэт, метафара, вобраз, ўсё тое, што для мяне ёсць у вызначэнні добрая літаратура. А мне цікава, як ты. Вось ты гэта як у сучаснай літаратуры бачыш? З гэтым праблема. Праблема і беларускай, я думаю, што не толькі беларускай літаратуры, таму што вось папярэднія пакаленні, прыватнасць нашым, бамлітаўскае пакаленне, ты вось суполкі, якія нам папярэднічалі, для іх было вельмі важна мяняць на само эстэтычнае поле. Менавіта вось шукаць новыя адказы на гэтае пытанне як. Не толькі новую тэматыку вводзіць у беларускую літаратуру, што таксама адбывалася, але вельмі хутка стало зразумела, што гэты дыяпазон ён вельмі такі вычарпальны. Там можна першы раз здзівіць кагосьці матюкамі альбо нейкім трэшам, тут 10-й раз ужо проста гэтым ніхто не здзівіцца наконт тэматыкі. І, канешне, вычарпальны таксама і патэнцыял нейкіх новых мастацкіх прыёмаў, сродкаў, але тым не менш для мяне вельмі важна, каб аўтар сапраўды шукаў свае нейкія інтанацыі аўтарскую, сваю нейкую мову. Таму што акцэнтаваць увагу на прагматыку, на змест, на нейкія тэмы. Мне здаецца, тут літаратура ўвогуле губляецца як нейкая такая актуальная з'ява, таму што той ці іншы месседж можна данесці іншымі сродкамі, наўпрост. Пра правы чалавека, пра правы жанчын, гомасексуалістаў, неграў, можна сказаць, неверлібрам, зрабіць якасную тэлеперадачу, якія іншыя дыскурсы публічнага маўлення, яны больш спрыяльныя, это будзе больш эфектыўна, больш будзе дзейнічаць, трапляць у яблычак, а вершы пра гэта пісаць, як бы бессэнсоўна проста. І таму сапраўды важна як, важна гэтая аўтарская мова. І сапраўды шкада, што
літаратары на гэта мала засяроджваюцца сёння. Яны ж і не засяроджваюцца, напрыклад, і на прапагандысцкай літаратуры. Вот калі я бачу ў рускай літаратуры феномен этой прапагандысцкай там Прилепіных і так далей, то у нас такога няма. Прычым няма па абодвух баках, наколькі я бачу. А мне цікава, у чым тут як бы гумар? То есть я разумею, что у дзяржавы ёсць запыт на такую літаратуру, но у нейкіх там іншых колах, апозіцыйных таксама ёсць запыт на эту літаратуру. А пісьменнікі вот просто упираются, и яны вот не хочуць на барыкады. Чым тут нацыянальны характар, манера ці там вопыт там папярэдняга пісьма? Мне будзе свой адказ на гэтае пытанне, з якім, напэўна, шмат хто захоча паспрачацца. Мне падаецца, што беларуская літаратура на сёння, яна это уже не просто вот некая з'ява там такого трибунного кшталту, вось спроба паўплываць на штосьці там, на абудзіць нацыю і так далей. Вось гэта ўжо яна нават уже выходзіць па-за межы публічнай камунікацыі. Это справа выключна наборнікіх аўтарскіх практыкаў, вот, калі чалавек сядзіць і піша ўжо наўпрост для сябе. Вот, ён уже нават асабліва не спадзяецца, што вось гэты кантакт з аўдыторыяй будзе наладжаны, таму што ён спрабаваў, яго не атрымалася, і ў іншых таксама не атрымалася. Вось, тут вельмі ўсё завязана на асобах, на іхніх там нейкіх інтэнцыях, на іхніх намерах. Узнікае пытанне, што ёсць літаратура, што не ёсць літаратура для цябе канкрэтна, таму што з другого боку ты гаворыш, што нехта піша для сябе, з другого боку я там ведаю Паўла Севярынца, які відавочна піша ўсё, што ён піша, кожнае яго слова, яна звернута да некага, наўпрост. Ці, напрыклад, там Ганна Севярынец, якая таксама, яна відавочна думае пра таго чытача, які ёсць. То есть літаратура ўсё ж розная у нас. Але я не помню, вот, колькі было тых жа гідруйцаў, калі б нейкая сацыяльна важная, сацыяльна актуальная літаратура перамагла. І от мне цікава ў гэтай сувязі. У нас вот такое спецыфічнае экспертнае кола ўжо склалася, якое проста выкідае гэта сацыяльную важную літаратуру з першых месцаў. Ну, як мне падаецца, власна, прэмія гідройцаў, чым яна добрая, тым, што сапраўды яна дае магчымасць не уплываць на працэс экспертнаму колу. Вось, таму што... Заўваж, это адзіная магчымасць экспертнага кола на нешта паўплываць, у тым ліку і на продажы. Некая рэдкая магчымасць. Як бы у нас няма там, культурнай аналітыкі, умоўна кажучы, нягледзячы на тое, што ўвесь час гаворыць, вот, у тым ліку і ты, што давайте пагаворым пра працэсы мы як бы не гаворым, таму што няма пляцоўкі, но пляцоўкі няма чаму, таму што няма запыта, умоўна кажучы. Але мне здаецца, што вот менавіта зараз якраз вельмі много людзей, якія сядзяць і думаюць, а што ж там думае чытач? Напрыклад, там Гапеев, там, умоўна кажучы, ён як бы падбіраецца пад густы чытацкія там. Шмат хто, не буду тут уже ўсіх называць, там тая Шарова, хапае людзей. Якую ты літаратуру в ідэале бачыў бы? От каго б ты чытаў? Калі б ты чытаў, я ведаю, што не чытаеш, правда? Чаму? Не, чытаю. Давай, раскажы, што ты чытаеш. Я стараюся чытаць усіх, хаця патрошачкі. Патрошачкі, па две старонкі, да? Не па дзве, там па... Па пяць. Больш ёсць інтэрнэт, такая зручная справа, не заўсёды трэба купляць кніжкі. Власна, літаратура беларуская, она, конечно, вельмі разнастайная, і гэта не павінна нікога дзівіць. Гэта дзівіць дасюль яшчэ як бы нас, што вот як бы нацыя маленькая, таму здавалася б, все павінны адзін аднаго ведаць, і все павінны ісці нейкім адзіным рэчышчы. Маленькая па ўзросце ці па шырыні, як яна маленькая нацыя? Па аб'ёме там ці што, маленькі там кніжны рынак там і так далей. Якраз такі па свядомасці тут відаць, што абсалютна розныя людзі складаюць гэта там паніційнае поле беларускай літаратуры, абсалютна розныя людзі. Вось, у іх розныя намеры, кожны хоча там нешта сваё, там хтосьці вось стварае, мае нейкія амбітныя такія вось эстэтычныя праекты, хтосьці імкнецца все-таки дагрукацца да чытача. Прачытаў першыя 40 старонак. Што павінна быць на этих 40 старонках, каб ты прадоўжыў до конца? Дачытваеш кнігі до конца? Все вельмі проста. Чалавеку цікава чуць
тую інфармацыю, ну, тое, чаго ён сам не ведае, вось, нешта новае, тое, што яго ўражвае, тое, што нейкім чынам пашырае ягоныя далягляды свядомасці. Вось, чуць тое, што ты ўжо ведаеш, там, ну, напрыклад, вось, там, калі буду зараз распавядаць, колькі каштуе праезд на метро, вось гэта нікому не будзе цікава слухаць, таму што гэта інфармацыя, яна ўжо ўсім вядомая, і адпаведна, ну, нейкая вот навізна. Гэта навізна, прычым, зноў жа, не абавязкова фармальная, не абавязкова навізна там метадалогіі, но гэта ўжо як бы рухацца ў гэтым накірунку, ну, напэўна, трошки бессэнсоўна. Але навізна ўспрыяцця той же самай рэчаіснасці, навізна мастацкага метаду. Вось. І, ну, гэтага, конечно, бракуе беларускай літаратуры, вось такіх нават намераў як бы рухацца ў гэтым напрамку. Я недавно за собой зауважила, что я пишу про литературу и рассказываю про ее, и рассказываю з задавальненнем тады, калі я бачу некая новый жанр. Ось, то есть настолько жанровая яна доўга стаяла на месцы, што кожны раз, калі чалавек там робіць нейкія высілкі і нейкі ужывае мастацкі прыём, там, да, ці нейкі там жанр, які раней не ўжываўся, для мяне это такое ух ты, і мне ўжо хапае для таго, каб я чалавека вось узносіла на ладоньцы і казала гляньце, які класны. А людзі як бы не разумеюць, яны лічаць, што вот напэўна, яны напісалі суперкласны твор. А для мяне вот это фармальныя паказчыкі, іх так доўга не было, што разам з тым мне цікава, вот, а ты-то читаеш, напрыклад, там беларускія дэтэктывы, там, ці там дамскія раманы беларускія ў нас з'яўляюцца. В гэтай сітуацыі, калі ўсё разнастайнае, важна мець там нейкі шацунак, нейкі піетэт вот, да іншых людзей. Я памятаю, быў калісьці на стыпендыі ў Кракаве, і вельмі не здзівіла, што у меня сусед быў, адзін сусед, это быў такі даволі элітарны украінскі паэт, а другі сусед гэта польскі аўтар фэнтэзі. Два зусім не элітарныя. І яны вельмі добра паміж сабой сябравалі, было відаць, што кожны ставіцца з павагай да другога. Вось гэтай павазе нам трэба вучыцца да нейкіх іншых поглядаў на літаратуру. Таму што яны будуць вельмі розныя. Вось грамадства заўсёды удалі грамадства і літаратуру, ну, карацей, все, но будзе такім даволі размаітым, гетарагенным, такім супярэчлівым, і трэба проста вучыцца гэтай взаемапавазе. Вось. Ну, паколькі я, мне самому, як чытачу, не цікавы дэтэктывы, няма на гэта часу. А фэнтэзі? І фэнтэзі таксама. Вот такія жанры, каб пачаў чытаць, акрамя конечно, закаціла бы. рэфлексійнай прозы, якую ты пішаш сам. Ёсць яшчэ, бывае, чалавек можа там любіць там Эліота, да, пасля ўзяць і пачаць чытаць Гжыговіча, напрыклад, там, каго хочаш. Конечно, калі ты ўвесь час нешта пішаш, сядзіш за маніторам, там, з гэтай літары, чорны, белы экран, там, то, власна кажучы, і пісаць, як бы, няма вялікага жадання нейкую чухню, вось проста для того, каб пісаць. Калі б я працаваў нейкай іншым, мне было болей часу, то, магчыма, я б чытаў бы ўсё, што заўгодна. Вось. А пакуль што, тэксты, власна кажучы, што мяне ўразіла сапраўды, гэта віленскі покер Гавяліса, абсолютно фенаменальны тэкст, які выйшаў фенаменальным чынам на беларускай мове, дзякуючы таму, што ёсць у нас такая білінгва перакладчыца Паўліна Вітушчанка, вось, якая прыклаўшы масу намаганню, кніга па аб'ёму прыблізна Вось і дзіўна, да. Ты так заўсёды гаворыш пра аб'ём, а тут такую кніжку прачытаў. Не, дык вот для яе не шкада часу, хаця, конечно, вельмі цяжка там чытаецца. Гэта твор, прычым абсалютна вот тэмпаральна неадпаведны сваёй эпосе. Ці можа быць, нечым прагматычна было незразумела, там чалавек у застойныя часы, вот, без всялякай надзеі на публікацыю, пісаў таўстенны раман, вельмі такі выкшталцаваны паводле сваёй мовы, паводле стылістыкі сваёй аўтарскай, з неверагоднымі там сюжэтнымі перыпетыямі, бліскучы мадэрнісцкі твор. Навошта, дзеля чаго? Савецкія часы. Калі проста ніякай надзеі на публікацыю яго, напэўна, не было. Не ведаючы, што гэтыя часы калі-небудзь зменяцца.
Вось гэтыя феномены, і гэты феномен таксама Ну, вельмі... это феномен даволі часто паўтараецца ў сусветнай літаратуры. Можна прыгадаць вельмі много прыкладаў, да, калі чалавек пісаў без всякіх там спадзеваў, і оно выстрэльвала. Не, але гэта таксама сведчыць пра ролю асобы гісторыі, асобы ва ўсіх гэтых літаратурных працэсах. Вось. Бо здаецца, што ну, ёсць рынок, ёсць там нейкія такія аб'ектыўныя рэчы, на якія мы асабліва не можам паўплываць, і мы мусім ну, неяк проста адпавядаць гэтаму сяму, яно ўсё неяк там фарматуе нашу свядомасць, нашу ўспрыццё рэчаіснасці. Але ну, насамрэч, калі ад гэтага ну, як бы адасобіцца трошкі, вось, проста рабіць то, што ты робіш, то, што ты лічыш патрэбным, то ну, з цягам часу это можа быць вельмі плённым. В Беларусі ёсць, канечне, свой такі вельмі добры прыклад. Вот, вы видите, там, напрыклад, канец 19-го стагоддзя, што ў кожным больш-менш прыстойным мястэчку ёсць свой набор там графаманаў, свае там нейкія зоркі літаратурныя, там не ведаю польскамоўныя, расійскамоўныя, там ідзішмоўныя, напэўна. І з'яўляецца нейкі такі вось дзівак, які піша нешта па-беларуску. Вось. І ну, просто замест того, каб патрапіць у гэтую іерархію мясцовых там зорак і там замацавацца і каб там выклікаць сімпатыі кабет, вось ён стварае такую новую беларускую літаратуру. І літаральна, ну, таксама ніхто не чакаў, ніхто не спадзяваўся, што пасля ягонай смерці гэта ўсё стрэліць, там, што Багушевіч не дажыў да зорных часоў сваіх, што гэта спародзіць там цэлы там культурны пласт, які там, ну, дасюль вот, ну, як бы мы да яго маем дачыненне. З другого боку, я скажу, што Дунін Марцинкевич, напрыклад, чытаў сялянам у ваколіцы і наогул так рабіў цэлыя святы таго, што ён чытае, яго слухаюць. То есть нам тое, што нам здаецца, што ён сядзіць адзін, нікому гэтая мова не трэба, паэзію ніхто не ўспрымае, таму што яна не пісьменная, і так далей. Насамрэч, движуха была каласальная. І можа ён атрымліваў тады больш энергіі, чым мы, якія там ганарымся, што ў нас ёсць 1000 накладаў, умовно кажучи, да? 1000 наклада ёсць, у нас можна говорить, что все бестселлер. Я думаю, что для яго, калі там прыйшлі 2 вёскі яго слухаць, я думаю, что яго фурор, можа, ён быў больше, чым вось гэтыя 1000 накладаў. Там, але мы ўсе, в прынцыпе, фацэты, все дзівакі, все Дуніны Марцинкевичы, таму што уявіць, што у нас ёсць чытач, да, што нехта там цябе слухае, купляе твою кнігу, ну, гэта латарэі. Мы ўжо сёння разумеем, што без, скажем, раскруткі, да, без вялікай прэсы гэта немагчыма. Конечно, ну, вельмі важная камунікацыя, тому што літаратура это все-таки публічны дыскурс. Гэта не можа быць зусім такой прыватнай нейкай практыкай. Ну, в прынцыпе, беларускую літаратуру ідуць моцныя людзі, якія, в прынцыпе, не могуць спадзявацца там на нейкае прызнанне. І таму яна як бы і літаратура-то атрымліваецца моцная, таму што ідуць не слабакі. Тут гаварыць па-беларуску-то ўжо складана, таму што не могуць не так зразумець. Да, спадзявацца, што знойдзецца чытач, оно як ты адчуваеш, вось зараз гавораць там пра ковід, да, шмат перадач здымаюць пад гэта нейкія лекцыі пра літаратуру. Вот люди сталі чытаць у этой атмасферы. Чисто теоретично, на мой погляд, эта ситуация повинна быть такая. Да? Все засели дома, самоизоляция, все кинулись читать. Новое я просто не могу. Мне не лезет новое в голову, мне хапает там вот этих там 30 тысяч, якія я штодня читаю лічбу захварэўшых. У тебя лезе новая інфармацыя, як оно? Ну, спярша было цяжкавата, конечно, таму што агульны гэты пласт, тут ён такі вось, ну, стварае просто такі эмацыйны фон дрэнны, вось, ты можаш нават гэта ўсё не адзначаць, там, не рэфлексаваць, але эмацыйны фон ён уплывае. Ну, потым уже ты просто прызвычаиваешься да гэтай такой эпідэміялагічнай сітуацыі, і будзем спадзявацца, што буду чытаць усё болей і болей. Увесь час я читаю, что свет уже не будзе ранейшым, да, вось будзе там свет пасля коронаму, все пераменится. Но я вот думаю, калі все пераменится, тады и литература повинна перамениться. Ты ухитрился написать этой постапокаліпсічны твор до того, як все пачалося. Але ці пойдзе за табой літаратура? Якая яна павінна быць вот пасля ўсяго гэтага? Мы вот прырода-то очистилася, а чытачы? Ну, цяжка сказаць, бачыш, як бы ковід это не першае выпрабаванне ў гісторыі чалавецтва. Была, напрыклад, гішпанка. Ну, прикинь, пасля гіспанкі пісалі якраз творы. Ну, вот это адлюстроўваецца.
цяжка Пасля сказаць, вот, голаду наколькі... пісалі, пасля чумы пісалі. Вельмі многія рэчы адлюстроўваюцца ў Не, ну літаратуры. гэта все вот уплывае, вот гэта вельмі цяжкія, вельмі такая цікавая тэма, вось, што такое літаратура, яна адлюстроўвае рэчаіснасць, альбо гэта ўцёкі ад рэчаіснасці. Таму што, напрыклад, ну вот Хармс, які там 37 годзе пісаў про тых бабулек, якія падаюць, вось, пасля таго, што адбылося, і перад тым, што яшчэ толькі адбудзецца перад смяротнымі выпрабаваннямі. Но тым не менш там, ну хтосьці, канешне, бачыць у бабульках там нейкія там, не ведаю, зопу умову, но я шчыра кажу, што я абсалютна там не увесь бачу. час актуальны, да, між тым. Увесь час у яго атрымліваецца, мы яго цытуем з гэтымі бабулькамі, з Пушкінам, які падае. Досвід асобы, якая жыве насуперак часу. І гэта, І натхняе пісьменнікаў, І заўваж, натхняе, і такі, ну, вельмі пазітыўны, акурат такі досвід, што в любым часе можна жыць насуперак яму, незважаючы на яго. Вось. Ну, это нейкая дыялектычная, конечно, такая справа, вот, што з аднаго боку, конечно, ты нешта з гэтага часу чэрпаеш, вот ён на цябе ўплывае, ён цябе фармуе, з другого боку ты ну, спрабуеш таксама неяк на яго ўплываць, альбо ігнараваць, альбо, ну, неяк актыўна сабе паводзіцца з часам. Вось. І што там в выніку атрымліваецца, ну, это заўсёды па-рознаму. Ну, ты вот сказаў, што пісанне – это форма эскапізму, магчыма, для некага, да? Нехта, наадварот, хоча там выйсці на рыбу, а для каго... Я разумею, што для мяне чытанне – форма эскапізма. Я ўвесь час у беларускай літаратуры не бачу таго асяродка, у які б я магла схавацца. Ну, то есть, вось, няма таго той утульнай рукавічкі з футра, у якую б я залезла, як мышка, да, і пераседзела б. У нас, в прынцыпе, вот некае няўтульнае такое, як у беларусаў, светаразуменне, чаму такіх твораў няма? Ну, вось, ты неяк казаў, што тебе падабаецца выказванне Ларса фон Трейера пра тое, што гэта пісанне, гэта пераадоленне дэпрэсіі. Так вот, у мяне поўнае ўражанне, што ўсе беларускія пісьменнікі пераадольваюць дэпрэсію. Калі літаратура добрая, вот яна чамусь уздзейнічае на мяне, ну, добра ў маім разуменні, так, вось. Вот віленскі покер на мяне вельмі плённа уздзейнічае на мой псіхічны стан, вось, это процедура ягонага чытання, там, доўгая, расцягнутая, мяне супакойвала, мяне там радавала і дазваляла, ну, сапраўды вылечыць вы ад нейкіх там, ну, дэпрэсій, дэпрэснікіх неврозаў, якія там, безумоўна. Паэзію чытаеш? Ну, в цэлым паэзія, вот яна менш падуладная гэтай цяперашняй, як бы это сказаць, Часу і дэпрэсіі. Часу, дэпрэсіі і памкненню заваяваць чытача, літаратурны рынок. Тут адразу зразумела, што справа гіблая, стадыёны ўжо ніхто не збярэ, таму, ну, нават можна падсвядомым узроўні, калі ў чалавека іншыя нейкія прагматычныя памкненні, вось, ён на гэта не разлічвае, ён застаецца вот больш самабытным, незалежным. І, по-моему, гэта ва ўсім свеце, вот есть такі падзел, проса яна вот такая, она нейкая вся в адным, ну, стылістычна нейтральная, ну, такая аднастайная, вось, з разлікам на наклад, на чытача, на той, каб быць зразумелым. А паэзія, вот яна, ну, якая вырасце, такая вырасце. Ілля, значит, літаратура, як мы разумеем, кожны шукае ёй сваю. І вельмі часта я чую, што нехта хоча літаратуру, якая была захапляльная, да? Нехта гаворыць, што ён літаратуру хоча, якая б выхоўвала. Нехта хоча палітычныя нейкія актуаліі ёй пабачыць. Ну, мы ведаем, што хутка выбары, пачалася палітычная актыўнасць. Як ты лічыш, пісьменнік у гэта ўсё павінен улазіць? Ну, пісьменнік гэтым цалкам можа быць увязаным проста як грамадзянін. Таму што, ну, паэтам можаш не быць, а грамадзянінам ты быць абавязаны, альбо, ну, таксама не абавязаны, зрэшты, это ўжо такая нейкая максіма. Але можаш быць грамадзянінам, калі пісьменнік гэта ўсё будзе занурвацца менавіта як пісьменнік, ну, мне здаецца, гэта зноў жа проста неэфектыўна. Не, вот калісьці напісаў такое эсэ, і, ну, адстою, вот, як бы, барацьба дыскурсаў, ці вайна дыскурсаў, гэта ўсё называлася, што ёсць асобны дыскурс літаратуры, якія, ну, нечым, ну, паралельны, можа, не зусім паралельны, бо нейкія перасячэнні там ёсць, але ён, ну, апрычоны, ён мае самадастатковы, ён не мусіць быць падуладным нейкім іншым там дыскурсам палітычным, там дыскурсу, не ведаю, там чаго, актуальнасці, не мусіць пад іх падладжвацца. І мне здаецца, ну, проста калі гэта ігнараваць, калі дзейнічаць іначай, калі спрабаваць там сваёй літаратурай на нешта паўплываць, ну, гэта
можа прывесці проста нейкіх згубных вынікаў, што літаратура будзе менш цікавая, таму што літаратура яна ўсё-такі мусіць ілюстроўваць свет больш складаны, ніж пра праграмы палітыкаў. Нейкі больш такі асабісты, больш аб'ектыўны. І нейкага выніку, шчыра кажучы, наўрад ці варта чакаць, што гэтая рэчаіснасць, я напішу, і яна нейкім чынам зменіцца. Хаця многія людзі вераць, можа, кагосьці гэта інспіруе, падштурхоўвае, і добра. Мы развітваемся, чытаем разам літаратуру, раім усім, каб яны, як і ты, знайшлі час на гэтую літаратуру, і спадзяемся, што ў нас будуць яшчэ нагоды пагаварыць пра беларускую актуальную літаратуру. Всяго добрага!